Кульбацкая Анастасія на самой радзіме. Стаяў вось тут калісьці дом, вайна каля яго хадзіла, сваім мячом, сваім агнём яго пасекла і спаліла. Бярозы дзве каля яго, бярозы дзве над ім шумелі, не мог іх спапяліць агонь, мячы дапамаглі не вельмі. Сяброў прывітаў старых, мяне сяброўкі прывіталі. Ваш гоман так і не заціх? Цябе не ўкалыхалі хвалі? Жывіце век, жывіце два, мае зялёныя сяброўкі. Адна панікне галава, зрастуць мацнейшыя галоўкі. І каля вас у добры час пад засень гоману і вецця пасядуць так, як мы не раз, шчаслівыя пасядуць дзеці, яны і дачытаюць там недачытаныя старонкі. Я песні ім свае аддам, а выдасцю свае гамонкі.